Дарэчы, нярэдка адной з прычын пажару становіцца непатушаная цыгарэта. Менавіта дзеля папярэджання ўзгаранняў па гэтай прычыне ў адным з гандлёвых цэнтраў сталіцы супрацоўнікі МНС правялі фінальны этап акцыі «Не прапальвай сваё жыццё». Ратавальнікі разгарнулі сапраўдны міні-лунапарк, наведвальнікі запрашаліся да ўдзелу ў віктарынах, конкурсаў, малюнкаў і актыўных гульнях. Замест цыгарэты можна было атрымаць цукеркі, а музычным суправаджэннем акцыі стала жывая музыка ў выкананні дзіцячых і дарослых творчых калектываў. Наши акции мы проводим ежемесячно, они все тематичные. Ну и самое главное, что в принципе все жители столицы уже к ним практически, можно сказать, привыкли, относятся к ним замечательно, с улыбкой, с позитивом. И, конечно, я думаю, что все вместе мы придем к ожидаемому результату. Снизим количество пожаров и гибели людей, соответственно. Ну и тем самым воспитаем у нашего общества культуру безопасности жизнедеятельности. К чему мы и стремимся. Дарэчы, сёлета ў Мінску непатушаная цыгарэта стала прычынай звыш чым тысячы пажараў. Гэта амаль 90% ад агульнай колькасці ўзгаранняў, якія забралі жыцці амаль 300 чалавек.